Позвонила в колл-центр, сообщила, что мне звонила их служба безопасности, рассказала это все. Мне сообщили, что это была мошенническая схема, и с моего счета были сняты деньги. Некалькі хвілін зносін з аферыстамі, Таццяна страціла 3600 рублёў з банкаўскай карткі. Они знали мое имя, отчество, они знали номер моей карты, они звонили на номер, который привязан к интернет-банкингу. То есть они выстроили разговор так, что кругом мошенники, давайте срочно отменять операцию, потому что деньги уйдут с вашей карточки. Таццяна здзіўляецца, адкуль зламыснікі ведалі столькі інфармацыі пра яе. Што гэта, выкрадзеная база дадзеных ці ўцечка рэквізітаў з сервера банка? Пакуль на гэтыя пытанні няма адказу. Пацярпелыя па ўсёй краіне. За ноябрь месяц по фактам вишинга в Республике Беларусь зарегистрировано порядка 400 преступлений. По проведенным мероприятиям нами получена информация, что следы, как правило, ведут злоумышленников либо в Россию, либо в Украину. То есть белорусского следа здесь не прослеживается. З пачатку года ў Беларусі фактаў крадзяжу з выкарыстаннем камп'ютарнай тэхнікі больш за 7500 насельніцтва невялікага горада. Урон больш за 6 мільёнаў рублёў. Брэсцкая вобласць не стала выключэннем, толькі за суткі 12 крымінальных спраў аб крадзяжах грошай з банкаўскіх картак. За истекший период 2019 года следственными подразделениями Брестской области возбуждено 793 уголовных дела по части 2 статьи 212 по фактам хищения денежных средств с банковских карт граждан. За истекший период декабря текущего года возбуждено 56 уголовных дел. Ежедневно такие преступления имеют место на территории Брестской области. Обращаем внимание на то, что при звонке клиенту работник банка всегда знает всю необходимую информацию, и сообщать кому-либо данные о банковской платежной карточке, паспортные данные, коды категорически нельзя. У свеце існуе прынцып нулявой адказнасці. Яго сутнасць: фінансавая установа, якая выдала кліенту карту, абавязана вярнуць грошы, якія зніклі з яе па віне махляроў. Принцип нулевой ответственности продолжает действовать. И в случае выявления мошеннических операций банк предпринимает должные меры к возмещению ущерба, вреда, причиненного в результате совершенного преступления. Узламалі акаўнты і выкралі грошы. Гэта праблема не адной Беларусі, усяго свету. У гэтым вінаватыя не толькі карыстальнікі, але і банкі. Тыя, хто выдаюць карты, абавязаны павышаць фінансавую адукаванасць. Ці ўсе карыстальнікі разумеюць, што для таго, каб пераслалі грошы на карту, дастаткова ведаць рэквізіты, напісаныя з асабовага боку. А вось лічбы ззаду ці тыя, якія прыходзяць у СМС, паведамляць катэгарычна забаронена. Ці здольны кліент процістаяць прафесійным аферыстам? У большасці ж падобных выпадкаў менавіта грамадзяне паведамляюць зламыснікам рэквізіты ад сваіх картак.